возьме ў аптэкі. Гэта мама сваю дасылае падтрымку і спакойна глядзіць тонкім месяцам срэбра. Зноў шукае мяне ў бязмежнасці ветлай. Ноч мне кажа парой, што душа як забава. Я жадаю адно зноў паехаць да мамы. І так блізка цяпер, летам яблыкі спеюць. Я на птушак гляджу, што не ведаюць ценяў. І праз іх галасы, адчуваючы шчасце, бачу вочы твае, глыбіні неабсяжны. Ты стаіш ля вакна і маўкліва чакаеш, і надзеяй сваёй да сябе зноў вяртаеш. Рвуцца струны душы, старажытнай гітары, я іграю на іх сваю песню для мамы, а аблокі плывуць, і хвалюецца вецер. Ты шукаеш са мной на патрэбнай сустрэчы. Вось туман над вадой зноў кладзецца ў вечар. Гэта мама мяне абдымае за плечы. Падстаў свае вусны, нібыта пад дождж, нібыта пад лёс, нібыта пад ноч, каб кахання ў хвалях эфірных знайсці, каб ад страчаных слоў і журбы адысці. Больш не будзем мы думаць пра час, часу моўнасць ён стыне без нас. Thank you.
Венеция. На площі Марка не чуваць вады. Оркестр грае вальсы і мазуркі. Мы як гандолы лёгка паплылі пад музыку, каб не шукаць падмуркі вады холодны. Сёння вечны горад акардэёнам расцягнуў прастор. Вось толькі гоніць вечаровы холад, нескладны гук, нібы не спіўся хор. Венецыі былую прыгажосць я зразумеў, пачуўшы гук вясла. Не адчуваў зусім, што я тут гость, здзіўлёны выпадковасцю святла. Вось на зямлі крылаты леў сядзіць, а ў вышыні разгублена і шпарка. Мая душа святочная ляціць над плошчай несумоўчага